Одна з галоўных падзей Дня незалежнасці ў Гомелі – уручэнне штогадовай прэміі «Чалавек года». Узнагароды атрымалі 7 пераможцаў у 7 пастаянных намінацыях – «Служу айчыне», «Майстар», «Лідар», «Прызванне», «Кіраўнік», «Адкрыццё» і «Чалавек на зямлі». Падрабязнасці ў наступным сюжэце. Сёлета ўручэнне прэміі «Чалавек года» стала ключавым момантам вялікай святочнай праграмы, якая праходзіла на набярэжнай Гомеля. Кіраўніцтва вобласці ўзнагародзіла лепшых з лепшых па выніках мінулага года. Прэмія аб'яднала самых розных людзей. У кожнага сваё жыццё, мэты, планы і любімая справа, якой яны цалкам аддаюць сябе. Для пераможцаў такая падтрымка з боку дзяржавы дае ўпэўненасць. Яны ідуць па жыцці правільна. Гэта стымул не спыняцца на шляху да новых вышынь. Любая награда – это ответственность. Поэтому я считаю, если накладывается такая ответственность, значит, тебе доверяют, значит, у меня еще есть возможность что-то сделать для страны. Пераможцы на галоўнай гарадской сцэне Дня незалежнасці з'яўляюцца прыкладам, што працавітасць і упартасць – галоўны рэцэпт поспеху. Краіна неаднаразова адзначала іх прафесійныя якасці. Хтосьці лаўрэат творчых конкурсаў, хтосьці ўладальнік ганаровага звання. Яны проста шчыра любяць тое, чым займаюцца. Для некага прэмія нават стала сюрпрызам. Я просто её не вітаў. А когда мне сообщили, у меня, как говорится, душа у пятку ушла. Просто любите работу. Работу 42 года я работал. Сімвалічна, што прэмія «Чалавек года» заўсёды ўручаецца ці напярэдадні, ці ў сам дзень незалежнасці, як сёлета. Бо кожны з пераможцаў па-свойму робіць родны край лепш. Яны даказваюць, галоўнае багацце нашай краіны – гэта яе людзі. Мікалай Скінціян, Сергей Лукашук, Тэлерадыёкампанія «Гомель».